Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. І з Духом Твоїм. Вітаю сердечно усіх вас, дорогі брати і сестри, на ахвярі Святої Мши. Так само особливо чином вітаю всіх тих, хто лучиться з нами праз онлайн-трансляцію. Запрошаем до супольной молитвы. Переживаем сегодня 11-ю звичайную неделю. Кожная неделя, День Панский, нагадывая нам про наше христианское покликание, нагадывая про перемогу Христа над смертью. И нашим покликанием есть так само вечное володарство. Сегодня, подчас этой Евхаристии, особливым чином просим доброго Бога, каб дав нам силы, каб кожный из нас мог верно крочить по житті, заховуючи Божі заповіді, виконуючи Божу волю, і так само, як кожен з нас пізній став приємником Ісуса Христа у небесному володарстві. Подчас этой святої мши я прагну молитися у інтенції померлих, доручаючи Божій милосердності Яскевич Яна у 8-му годовину після смерті, а так само Лищик Юзефа у 8-му годовину після смерті. Хай добрий ласкавий Пан одарить їх вічною радістю у небесному володарстві. На початку этой святой мши станем у правде перед Богом и признаемся в наших грехах и слабостях. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятпанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей, Пане Боже, Владару Небесный, Боже, Отче всемогутный,
себе грехи свету, прими моление наше, яки сидишь, праворучайся, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наилучший Иисус Христе, с Духом Святым в хвале Бога Отца. Молимся. Усемогутный Боже, наша моц и надея, мы слабые люди, без Тебя ничего не можем. Выслухай наши молитвы и да поможи нам Твоей лаской, как наша воля и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарицу едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Читання книги Зиходу. У тыя дні, дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. Майсей узышоў да Бога і паклікаў яго пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба і абвесціш сынам Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, і як насіў вас на арліных крылах, і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо мая ўся зямля, і вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым». Гэта Слова Божае. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Ускликай Пану вся земля, с радостью служите Пану, станьте перед Его обличьем с радостным спевом. Мы Его народ, и овечки Ягоной паствы. Ведайте, что Пан есть Богом, и Он створил нас, и мы Ягония. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Бо Пан есть добрый, навеки Ягоная милосердность и верность Его с поколения у поколения. Мы Его народ, и овечки Ягоной паствы.
Чытанне з паслання святого апостола Паўла да рымлянаў. Браты, калі мы былі яшчэ слабымі, Христос у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер, апраўданыя яго крывёй, мы будзем збаўленыя праз яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць яго Сына, то, паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Хрыста, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Наблизилось владарство Божие, кажа Пан, кайтеся и верьте в Евангелие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Слава Тебе, Пане. У той час Єсус, убачивши натовпи людей, злітувався над ими, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, ніби овечки, які не мають пастира. Тады он кажа вучням своим: «Жніво вялікае, ды работников мало. Дык моліце Господара жніва, каб выслаў работников на жніво свое». И покликавши 12 учняў своих, и он дал им уладу выгонять нечистых духов и лечить усялякую хворобу и усялякую немочь. Имёны ж 12 апостолов были такие: перший Симон, называный Петром, и Андрей, брат его, Якуб, Забедея и Ян, брат Ягоны, Филипп и Бартломей, Тамаш и Матвей, мытник, Якуб Алфеев и Тадевуш, Симон Кананит и Юда Искариот, який здрадзіў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: на шлях паганцаў не ідзіце, і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраэля, якія загінулі. А ідучы, абвяшчайце, кажучы: наблизилося владарство небесное. Хворых оздоровляйте, мертвых увоскрашайте, прокаженных очищайте, злых духов выгоняйте, дарма отрымали, дарма и давайте. Это слово Пана. Жніво вялікае, ды работников мало. Дык моліце Господара жніва, каб выслаў работников на жніво свое. Дорогие браты и сестры, словы, якія мы пачулі ў сённяшнім Евангелии, і словы, якія зацытаваў цяпер, раскрываюць праўду аб пакліканні. Бо гэтыя словы змешчаны ў кантэксце паклікання першых апосталаў і адлюстроўваюць праўду аб тым, што трэба маліцца за тых, каго Бог паклікаў. Гэтыя словы мы часта ўзгадваем, калі молімся за тых людзей, якіх Бог паклікаў, за святароў, за кансакраваных асобаў, аб новых і святарскіх і манаскіх і місійных пакліканнях.
гледзячы на тое, якое вялікае жніво, і усведамляючы веліч патрэбы, Езус у першую чаргу кажа вучням: «Маліцеся аб новыя пакліканні». «Маліцеся да Айца, Гаспадара жніва, каб Ён паслаў работнікаў на жніво сваё». Сам Езус для нас прыклад малітвы да Айца у кожнай патрэбе, у кожнай сітуацыі нашага жыцця. Евангеліст Лука у паралельным урыўку пра выбар апосталаў кажа, што Езус перад гэтым правёў ноч у малітве. Пачынаць з малітвы, са звароту да Бога, гэта лек ад нездаровага гераізму, самадастатковасці, паставы «зраблю ўсё сам». Але адразу пасля малітвы наступае час дзеяння. Езус пачынае з 12 першых апосталаў, якія становяцца работнікамі на жніве Пана. Таксама і наша малітва аб уласных патрэбах ці за тых, каго сустракаем на сваім шляху жыцця, не можа спыняцца ў пасіўнасці. Малітва азначае гатоўнасць дзейнічаць, супрацоўнічаць з ласкай, якую дае нам Бог. Вучні, пасланыя Езусам, не проста абвяшчаюць набліжэнне валадарства Божага, але здзяйсняюць справы, якія сведчаць пра тое, што валадарства Бога сапраўды блізка, выганяюць нячыстых духаў, лечаць розныя хваробы. Моц Езуса здольная прыносіць плады і сёння, дарагія браты і сёстры, хоць гэта можа выглядзець інакш, чым у часы апосталаў. Езус таксама і сёння гатовы дзяліцца сваёй моцай, калі мы будзем гатовыя супрацоўнічаць ёй і аддаваць свой таксама высілак, гатовыя вучыцца ў Яго, а таксама вучыцца выкарыстоўваць дзеля добра Божых дзяцей і дзеля хвалы Божай тыя сродкі, якія нам дае сённяшні свет. Але на пачатку нашага дзеяння, нашай місіі, ва ўменні глядзець, як Езус, глядзець без асуджэння, глядзець з любоўю, міласэрнасцю, не адводзячы вачэй ад патрэбы іншага і не дазваляючы без дапаможнасці і боязі перамагчы гатоўнасць дзейнічаць. Няхай Пан дапамагае нам пачуць і паверыць у тое пасланніцтва, якое Ён сам даручыў нам сёння. Таксама, дарагія браты і сёстры, асаблівую увагу хачу звярнуць на вобраз, які папярэднічае просьбе аб малітве за работнікаў на жніве Пана. Гэта само жніво. Жніво Пана – гэта Яго касцёл. Гэта ўсе тыя вернікі, якія ўдзельнічаюць у паўсюдным святарстве Хрыста, сем'яў якіх паходзяць новыя пакліканні да Божай службы. Калі зернем на сучасны свет, то можам убачыць, у якіх няпростых умовах знаходзіцца жніво Пана. Хрысціянства перажывае сур'ёзны крызіс. Людзі адыходзяць ад сапраўдных вартасцяў, а жывуць выключна матэрыяльнымі катэгорыямі, а жывуць, у якіх дамінуе прыярытэт матэрыяльных каштоўнасцяў. А сучасная культура ўжо доўгі час будуе вавілонскую вежу. Хрысціянская традыцыя лічыцца старамоднай, перажыткам грамадства. І тады чалавеку не патрэбны ні касцёл, ні нават іншы чалавек, а калі ён і патрэбны, то настолькі, наколькі гэты чалавек яму карысны, для яго асаблівай выгады. Але матэрыяльныя каштоўнасці ніколі цалкам не заспакояць прагненне чалавека. Нават чалавека сучаснасці. Найбольшае,
што яны могуць даць, гэта рэалізацыя сваіх планаў, сваіх мараў. Аднак сама рэалізацыя іх шчаслівым чалавека не зробіць. Давайте зададзім сабе такое пытанне. Каго патрабуе сучасны свет? Напэўна, добрых і адказных медыкаў, паспяховых бізнесменаў, добрых настаўнікаў, выдатных інжынераў, сумленных банкіраў, шчырых працаўнікоў, любячых бацькоў. Без сумніву, патрабуе сучасны свет такіх людзей. Аднак, патрабуе і такіх, якія будуць указваць сучаснаму чалавеку больш шырокія гарызонты, чым тыя, якімі ён жыве. Цяперашні свет пакутуе на хваробу сучаснасці, хварэе празмерным матэрыялізмам, і таму не хапае ў іх добрых святароў, кансакраваных асобаў, якія дапамаглі б сучаснаму чалавеку заспакоіць голад духоўнай ежы. Мала ў свеце таксама тых, хто імкнецца будаваць сваё жыццё на фундаменце Хрыста. І як вынік пусцеюць парафіі, пусцеюць касцёлы, пусцеюць семінарыі і кляштары. Людзі шукаюць іншых арыенціраў, часцей за ўсё тыя, якія ім прапануе гэты свет. Шукаюць парадаў у сучасных гураў ці псіхааналітыкаў. Толькі такія арыенціры, дарагія браты і сёстры, не здольныя даць чалавеку пачуцця бяспекі і не здольныя адказаць на самае важнае пытанне яго жыцця. Таму Христос сёння заклікае нас усіх прасіць гаспадара жніва, прасіць і маліцца, каб былі тыя, хто будзе указваць правільны арыенцір чалавеку у сучасным свеце, хто будзе супрацівіцца прамінальным традыцыям, якія чалавека адводзяць ад дарогі жыцця. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, сітуацыя, у якой апынуўся сучасны свет, а разам з ім і Христовы касцёл, жніво Пана, хоць і цяжкая, але не безнадзейная. Тым больш, якія б тэндэнцыі не існавалі ў свеце, іх заўсёды можа перамагчы шчырая вера і вернасць тым традыцыям, якія ў сабе нясуць вечнае і непрамінальнае каштоўнасці. Такімі традыцыямі жылі нашыя веруючыя продкі, гераічнае жніво нашай веры, нашыя бацькі, бабулі і дзядулі. Тыя, хто падзяліўся сваёй верай з намі, сучасным пакаленнем. Нам варта вярнуцца да нашых каранёў, каб адкрыць прагненне жыцця з Христом, каб пабудаваць наше ўласнае жыццё на трывалым фундаменце Христа. Не бойцеся, кажа Христос, я перамог свет. Калі наш збаўца яго перамог, то і мы разам з ім пераможам. Асабліва, калі усвядомім, што мы уласнасць Бога, што мы для яго валадарства святары і народ Божы. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася,
Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Сын Божий, Езус Христус, перамог зло, калі добраахвотна прыняў цярпенне на крыжы. Мы таксама карыстаемся плёнам Христовай перамогі і ласкамі Яго ўваскрасення. Праз Яго заступніцтва узнясём супольныя малітвы да нашага Айца ў небе. Молімся за ўсю супольнасць Касцёла, каб яна нязбынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, каб яны былі мужна вызнавалі сваю веру. Цябе просім. Молімся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё і мець належную падтрымку з боку грамадства. Цябе просім. Молімся за тых, хто вымушаны працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу ў духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць граху, каб яны паверылі, што міласэрны Христус з любоўю чакае іх у сакраменце пакаяння. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб наша вера ў Хрыста была крыніцаю еднасці ў нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі памерлых з нашых сем'яў, людзей блізкіх нашаму сэрцу. Асаблівым чынам молімся за памерлых Яскевіч Яну ў 8-му гадавіну пасля смерці, Лышчык Юзафа ў 8-му гадавіну пасля смерці, каб добры ласкавы Пан дараваў ім усе зямныя правіны і далучыў да супольнасці святых у небе. Цябе просім. Молімся аб хуткім спыненні пандэміі каронавірусу, аб ласцы выздараўлення для ўсіх хворых, за ўсіх супрацоўнікаў службы аховы здароўя, медыкаў, каб добры Бог даў неабходныя сілы ў ратаванні чалавечага жыцця, а ўсім памерлым ад гэтай хваробы хай Пан Бог дасць вечную радасць у небе. Цябе просім. У хвіліне цішыні прадставім добраму Богу нашы асабістыя просьбы, падзякі, перапрашэнні і тых людзей, якіх носім у сваім сэрцы. Цябе просім. Божа, Ты так полюбіў свет, што спаслаў свайго Сына, каб Ён збавіў нас. Выслухай пакорныя малітвы Твайго народу і адарыў усіх людзей Тваімі шчодрымі ласкамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Daje nam
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Кольцеву Святому. Боже наш Ойче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и у их даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Учини, как мы заўсёды черпали з Яго силу для души и тела, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Угору сердце. Дякуєм Пану Богу нашому. Годна і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна, Осанна, на вершинах, Осанна, Осанна, на вершинах, добрых путей с имя Пана, Осанна, Осанна, на вершинах, Осанна, Осанна, на вершинах, Осанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сабе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шакаем Твоего присяг хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Удосконали його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром, біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення. І про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся, Дайця Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Яки вяжна себе
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа. Позови, я услышу. Позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь, я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь, я так люблю тебя. В этом городе ты Бог, для людей этих ты царь, для страны этой ты наш Господь. И во тьме этой ты свет, ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь лишь ты. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как наш Бог. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Молимся.
Боже наш Ойче, святая коммуния, якую мы приняли, означає єднання вірних у Тебе. Учини, каб яна падтрымлівала адзінства ў Твоім касцёле. Праз Христа Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзефа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Паслухаем душпастырскія аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Христовай, у аўторак звеставання Пана, у сераду Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у чацверг каралевы пабожных школаў, у пятніцу каралевы супакою, у суботу каралевы апосталаў, у нядзелю ў 18 гадзін Маці Божай Суадкупіцельніцы. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 17 чэрвеня ўспамін святога Альберта Хмелёўскага, 18 чэрвеня ў чацверг заканчэнне актавы Божага цела. Заахвочваем прыносіць на святую імшу кветкі і зёлкі, якія падчас кожнай святой імшы будуць асвечаны. 19 чэрвеня ў пятніцу урачыстасць Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, парадак святых імша ў нашым касцёле, як у звычайны дзень, у 8, у 9:30 і ў 18:30. Гэта сусветны дзень малітвы аб святасці святароў. У сувязі з урачыстасцю ў гэты дзень пасціць не абавязкова. У гэтую пятніцу посту не будзе. 20 чэрвеня ў суботу успамін беззаганнага сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. У закрыстыі і пры выхадзе з касцёла сёння можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за кветкі, якія прыносяцца таксама да нашай святыні, нашага касцёла, і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, і даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лидской. Дорогие ksiądz proboszcz, сегодня ваш день народжения, поэтому в такой семье наши детки хотят и молодежь поздравить вас и сложить życzenia. Мы вас віншуем, любимый святарь, у день народжения жадаем вам, каб вам заўсёды у святости жить и про цукерки для нас не забыть. Дякую, ксёндзу Владимир, за тое, што робіш, што нам заўсёды усмешку дорож. Мы жадаем спаўнення мар, бо вы найлепшы і добры святар. Яшчэ не умеем мы добра спяваць, але вось прыйшлі святара віншаваць, бо сэрца наша вы добрым словам кожны жаночак лячыць гатов. Божай опеки и Духа Святого на кожный день обхапала здоровья. Маці Святая, няхай отуляе, так кожны з нас для вас сегодня жадае. Шановний ксьондз Владимир, ад ім'я усёй нашай моладзі сардэчна віншую вас з днём нараджэння і жадаем здароўя, доўгі год жыцця, сілы, толькі зычлівых людзей на вашым жыццёвым шляху, а таксама шчодрых Божых ласкаў. Мы дзякуем вам за вялікае служэнне ў нашай парафіі, за абвяшчэнне Божага Слова, за навяртанне людзей да Бога. Няхай Бог 100 разоў узнагародзіць вас. А Найсвяцейшая Маці будзе вашай апякункай.
Маем надею, что наш подарунок спотребится вам у худом часе. Дякую вялікі за такія прыгожыя моманты ў жыцці. Дзень нараджэння. Хтосьці сказаў учора мне, старэйшая асоба такая сказала, што ведаеце, запытаўся у мяне, колькі маеш гадоў, я кажу, 45 ужо. Говорит, браток, только все начинается. И ведаеце, я так шчыра задумаўся, што ў мяне начинается, што впереди. Дорогие мои, кожны такі дзень, дзень нараджэння, гэта, напэўна, дзень падзякі перад усім. Дзень падзякі. І сэрца маё таксама напоўнена ўдзячнасцю Богу за дар жыцця, за маіх цудоўных і любячых бацькоў, якія, напэўна, цяпер таксама ўдзельнічаюць у гэтай святой імшы і моляцца за мяне. Дзякую Богу за ласку хросту, калі я ўпершыню адчуў гэты дотык Бога, Айца, і пачуў гэтыя цудоўныя словы, што ты маё любае дзіця, што ты мой любы сын. І дзякую за маіх родных, за маю сястру Халену. Дзякую таксама за яе дачку Віалетку, якія заўсёды побач, праз любоў, праз малітву. Канешне, я ўдзячны Пану Богу за дар паклікання, за дар святарства. І на гэтай дарозе поўнай цудаў, бо Бог цудоўны, на гэтай дарозе поўнай цудаў і вялікага шчасця Ён мяне збаўляе. Я дзякую Богу за кожнага з вас, дарагія мае, бо вы з'яўляецеся таксама такой часткай майго жыцця, а я так мяркую, што і вашага жыцця. І гляджу на гэта ўсё, бо так хацеў Бог. Так хацеў Бог. Гэта Яго план. Каб мы жыва адчувалі, што мы адна сям'я. Сям'я, назва якой Божы касцёл, назва якой парафіяльная супольнасць. Учора, калі я віншаваў свайго сябра з днём нараджэння, я пажадаў яму, каб ён заўсёды ў сваім жыцці шукаў Бога і яго знаходзіў. Ведаеце, гэта і проста, і вельмі складана, але вельмі важна. Таму што менавіта гэта дарога, на якой чалавек будзе заўсёды шчаслівы. Калі будзе шукаць Бога, калі будзе яго знаходзіць у сваім жыцці. І будзе шчаслівы на гэтай дарозе. І гэтым шчасцем будзе адорваць таксама іншых. Менавіта на такой дарозе шукання Бога і яго знаходжання. Калі знойдзеш яго. Шукаючы Бога і знаходзячы яго ў сваім жыцці, чалавек можа быць упэўнены, што знойдзе сапраўдную любоў, сапраўдная міласэрнасць, справядлівасць, знайдзе сапраўдную свабоду і будзе хадзіць і жыць у праўдзе. Гэта вельмі важна. Бо гэта і ёсць шчасце, гэта і ёсць дарога збаўлення. Таму прашу сёння і заўсёды, каб добры Бог, мой нябесны тата, вёў мяне менавіта гэтай дарогай. Каб на гэтай дарозе я моцна адчуваў ягоную прысутнасць, яго айцоўскую далонь. Каб на гэтай дарозе я таксама моцна адчуваў і вашую прысутнасць, малітоўную прысутнасць, вашую таксама далонь дапамогі, далонь майго брата і сястры ў Хрысце Пану. Таму прашу сёння асабліва вас памаліцца за мяне. Памаліцца хаця бы адну здраваську альбо Ойча наш,
каб Бог заўсёды вёў мяне гэтай дарогай збаўлення, дарогай, на якой заўсёды буду знаходзіць Яго любоў, дабрыню, каб дзяліцца гэтым усім разам з вамі. Яшчэ раз вялікі дзякуй усім, моладзі, дзеткам, усім вам, дарагія мае, за вашу малітву, за ваше добрае сэрца, за вашу любоў. Дзякуй вялікі усім. Бог заплаці. Прийміться Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Amen. Niechaj będzie pochwalonym Przenajświętszy Sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.